Доброй раніцы, сябры, сёння аўторак, вы на канале Відзік, у мікрафона Рудзі, значыць час для гульнявых навін. Перад праглядам праверце сваю падпіску на канал і ці націснулі вы лайк, каб падтрымаць аўтараў. Дзякуй, тады пачынаем. Нядаўна адбыўся афіцыйны анонс Kingdom Come Deliverance 2. Сістэма бітваў на гэты раз будзе яшчэ больш брутальна і смяротна. Акрамя таго, у самым пачатку трэйлера ў руках аднаго з салдат можна заўважыць агнястрэльную зброю, якую прадставілі ў сіквеле. Разбірацца з імі таксама будзе няпроста, намякнулі, што пры няправільным карыстанні зброі гулец можа падарваць сам сябе. Распрацоўшчыкі імкнуліся максімальна праўдзіва і пераканаўча перадаць абраны перыяд мінулага, кансультуючыся для гэтага са сваімі гісторыямі. Але аўтары разумелі, што ім трэба захоўваць баланс паміж рэалізмам і захапляльнасцю самой гульні. Паказалі кадры з горада Кутна-Гара, якія толькі згадвалі ў першай гульні. У сіквеле яго можна будзе свабодна даследаваць. Разам з тым СМІ адзначылі, што агульны памер карты навінкі ў 2 разы перавышае арыгінал. У сіквеле, як паведамлялася раней, будзе 2 карты, кожная памерам з першую гульню. Горад размешчаны на адной з 2 карт, тады як на другой можна будзе наведаць вялікі замак, які бачна практычна з усіх куткоў лакацыі. У гульні толькі адзін загрузачны экран, і гэта калі герой падарожнічае паміж картамі. Новым геймерам не абавязкова трэба ведаць падзеі арыгінала, каб зразумець тое, што адбываецца ў працягу. Хоць пры гэтым антаганіст першай гульні Марквард фон Ауліц вернецца. Індержых трапляе ў новы горад выпадкова. Першапачаткова ён імкнецца наведаць іншае месца, але лёс заводзіць яго ў горад, дзе яго рабуюць, а жыццё перакульваецца да гары нагамі. Сам горад знаходзіцца пад аблогай караля Жыгімонта, таму галоўнаму герою трэба будзе хавацца і шукаць саюзнікаў, каб не загінуць. Другая частка павінна стаць фіналам гісторыі Індержыха. Што да бітвы ў блізкім баі, то розныя дэталі зноў будуць мець вялікае значэнне. Гаворка ідзе пра вугал нападу, вагу зброі і таму падобнае. Самі тэхнікі заснаваны на рэальных прынцыпах бітваў мінулага, аднак на гэты раз аўтары паспрабавалі зрабіць сістэму бітваў больш даступнай для новых гульцоў. Супраць разнастайных сапернікаў трэба будзе выкарыстоўваць унікальныя віды зброі, бо не ўсе мячы могуць прабіць любую браню. Часам давядзецца ўзброіцца сякерай або булавой. Акрамя таго, у гульні будуць розныя віды арбалетаў. Маленькія з іх хутчэй перазараджаюцца, але сіла іх атакі ніжэй. Яны таксама могуць не прабіць браню, а вялікія арбалеты прыйдзецца зараджаць абедзвюмі рукамі. У сіквеле, дарэчы, можна будзе гладзіць не толькі сабак, але і коней. Рэліз Kingdom Come Deliverance 2 адбудзецца да канца 2024 года на 3 асноўных платформах. Старонка з тым другой часткі, на жаль, недаступна ў Беларусі. Supergiant Games прадэманстравалі геймплей Hades 2, распавялі аб новых механіках і асаблівасцях, а таксама паказалі абноўлены дызайн некаторых персанажаў. Hades 2 з'яўляецца прамым працягам першай часткі. Па словах распрацоўшчыкаў, пачаткоўцам не абавязкова гуляць у арыгінальную Hades, каб у поўнай меры пацешыцца прыгодай Меліноі, сястры галоўнага героя першай часткі Загрэя. Яна з'яўляецца ведзьмай і асасінам, а яе стыль вядзення бою адрозніваецца ад Загрэя. Гераіня мае намер разбіць тытана часу Кронуса, які выбраўся са зняволення і схапіў Аіда. Алімпійскія багі дапамогуць німфе ў яе місіі сустрануцца як ужо знаёмыя жыхары неба, так і новыя, напрыклад, бог святла Апалон. Зразумела, свежых дароў таксама хапае. Як і Загрэй, пасля кожнай гібелі Меліноя вяртаецца ў хаблакацыю, аднак у другой частцы ў якасці падобнага месца выступае перакрыжаванне, гаспадыняй якога з'яўляецца Геката, багіня вядзьмарства і унучка тытанаў. Да ранняга доступа гульня пяройдзе неўзабаве пасля завяршэння тэхнічных выпрабаванняў, да якіх можна далучыцца праз старонку гульні ў Steam. Тэхнатэст можа ісці ад тыдня да месяца. Рэліз намечаны на 24 год на асноўных платформах. Старонка ў Steam Беларусі даступна. Беларускі распрацоўшчык Сектор 13 нарэшце праз 1,5 гады пасля анонса ў лістападзе 22-го паказаў падрабязнасці свайго дынамічнага стэлс-экшн Losted. Гульня ад трэцяй асобы аб навукоўцу, што вандруе па часе. Мы ўбачым Нью-Йорк будучыні і зможам паўплываць на падзеі ў полацкім княстве і шмат чаго яшчэ. Блейк Норман – першы персанаж, які прайшоў поўны шлях распрацоўкі, дзякуючы 2 3D-артыстам і аніматару. Большая частка працы была
працавала над касцюмам, які ёсць высокатэхналагічным дэвайсам, дазваляючым герою ўзаемадзейнічаць з часам і стабілізаваць ягонае падарожжа ў мінулым. Касцюм важны элемент, апгрэйды якога ўплываюць на сістэму паляпшэння, што складаецца з 3 галін. Пасіўныя усяляк палягчаюць жыццё героя, напрыклад, сочыць за здароўем у крытычных сітуацыях. Замена дэталяў касцюма надае перавагу ў баі, працуючы як актыўныя абілкі. І трэцяе, ўзаемадзеянне з прасторай і часам, якія дазваляюць Блейку пераносіцца ў мінулае, паскорыць ход таго ж самага часу для ворагаў, састарыўшы яго да смерці, ці нават стварыць анамалію, якая ўцягне ўнутр сябе ўсё жывое. Па датах рэліза пакуль нічога не вядома, а сама каманда пры гэтым шукае людзей, здольных працаваць з C++ і Unreal Engine 5. За падрабязнасцямі ў Twitter на старонку Сектор 13 Бай. 20 гадоў таму суперзлыдні атрымалі перамогу. За гэты час яны выбудавалі антыутапічны горад, дзе валодаць суперсіламі само па сабе злачынства. Нікому не ўдавалася перашкодзіць ім. Да гэтага моманту Кейпс — пакрокавая стратэгія пра супергерояў, у якой трэба будзе стварыць каманду персанажаў і вызваліць горад. Распрацоўшчыкі абяцаюць набор сюжэтных і пабочных місій, а таксама кампанію герояў з разнастайнымі здольнасцямі. На заданне дазваляецца ўзяць да 4 байцоў, і кожны з іх зможа выканаць сумесны прыём з любым саюзнікам. Сістэма паляпшэння ў наяўнасці. Daedalic Entertainment і Spitfire Interactive вызначыліся з датай выхаду Кейпс. Пакрокавая тактыка стартуе 29 мая. Платформы ПК, PlayStation, Xbox і Nintendo Switch. Старонка ў Steam даступна ў Беларусі. Сярэднявечная горадабудаўнічая стратэгія Manor Lords у апошні час набывае ўсё большую папулярнасць. Нядаўна гульня паднялася на першае месца ў спісе самых чаканых праектаў Steam, а ў жаданае яе дадалі 2,5 мільёны разоў. І стваральнік Гжегаш Стычань вырашыў крыху прызямліць захапленне фанатаў. На старонцы гульні ў Steam ён нагадаў, што Manor Lords не варта разглядаць як канкурэнта серыі Total War. Большая частка геймплея будзе засяроджана на будаўніцтве і кіраванні горадам, а бітвы будуць не такімі частымі і маштабнымі. У дадатак мы не зможам заваяваць усю Еўропу, гульня разлічана на значна меншы маштаб. Manor Lords не ролевая гульня ў духу Kingdom Come Deliverance ці Mount and Blade. У ёй не будзе гульнявога працэсу ад першай асобы. Адзін з рэжымаў дазволіць прагуляцца па горадзе, але гэта эксперыментальная, касметычная бонусная функцыя. Увесь астатні час сачыць за ім мы будзем з вышыні птушынага палёту, як і ў іншых стратэгічных гульнях. Яна больш спакойная і менш дынамічная, бо на транспарціроўку рэсурсаў па карце патрабуецца час, а механікі звязаны ў тым ліку з эстэтыкай горада. У дадатак распрацоўшчык нагадаў, што гэта яго першы буйны праект, і Manor Lords выйдзе ў версіі ранняга доступу, так што шматлікіх функцый у прэм'ернай версіі можа не аказацца. Гжегаш пакуль што нават не гатоў падзяліцца планам развіцця гульні, паколькі на першую пару збіраецца засяродзіцца на праўках і паліроўцы. Прама зараз выходзяць раннія агляды журналістаў, шматлікія з якіх у захапленні. Manor Lords выходзіць у ранні доступ Steam 26 красавіка і ў Беларусі таксама будзе ў падпісцы Game Pass. Ролевы баявік No Rest for the Wicked ужо выйшаў у раннім доступе Steam. Праўда, паспяховым яго назваць цяжка. Карыстальніцкі рэйтынг замёр на адзнацы ў 66% станоўчых водгукаў. Што ж пайшло не так? Па-першае, людзі скардзяцца на стан гульні, маўляў, распрацоўшчыкі выпусцілі яе занадта рана нават для ранняга доступу. У ёй бракуе шэрагу неабходных функцый накшталт кнопкі выйсці на працоўны стол і опцыі для перапрызначэння клавіш. Таксама карыстальнікам не спадабалася, што персанажа абавязкова трэба прама глядзець на аб'ект узаемадзеяння, няхай гэта будзе NPC ці куфры. Прайшліся рэцэнзенты і па нязручнай камеры, малому аб'ёму інвентара, дзіўным хітбоксам і нізкай чытабельнасці асяроддзя. Па-другое, у водгуках сустракаецца негатыў праз прадукцыйнасць. Сярод праблем вылеты, заіканні і прасадкі фреймрэйта нават на магутных сістэмах у некаторых геймераў. Вядомая Digital Foundry пацвердзіла, што гульня падтармажвае ў асабліва нагружаных месцах. На іх думку, прадукцыйнасць тайтла не ідэальная, але адпавядае чаканням ад праекта ў раннім доступе. Аднак не варта думаць, што Moon Studios прамахнуліся ва ўсім. Станоўчых момантаў у No Rest for the Wicked таксама дастаткова. У
водгуках хваляць стыльнае мастацкае выкананне, музычнае суправаджэнне, баявую сістэму, якая кідае выклік, цікавы сюжэт і займальнае даследаванне асяроддзя, бо ці ледзь не ў кожным куце прыхавана нешта цікавае. Адзін з водгукаў паведамляе: гэта даволі добрая гульня, яна становіцца толькі лепш праз 5 гадзін геймплея, калі адкрываецца крафтынг і сістэма будаўніцтва горада. Пакуль у гульні ёсць праблемы, і калі вы пра іх ведаеце, то можаце пачакаць да паўнавартаснага рэліза, аднак праект дорыць задавальнення нават у сваім бягучым стане. No Rest for the Wicked пакуль пасялілася толькі на ПК праз Steam, але пасля выхаду версіі 1.0 гульня дабярэцца і да PlayStation 5 з Xbox. Як доўга працягнецца перыяд ранняга доступу, у Moon Studios не ўдакладнілі. На старце баявік сабраў нядрэнны онлайн, амаль 34 тысячы адначасовых геймераў у піку. У Беларусі старонка з гульнёй, на жаль, недаступна. У Польшчы 161 злоты. Рэліз партыйнай ролевай гульні Broken Roads адбыўся 10 красавіка, і яна не стала прарывам. Каманда Drop Beer Bytes прызналася, што падвяла чаканні гульцоў у некаторых ключавых абласцях. Распрацоўшчыкам падабаецца чуць аб тым, што і гульня камусьці спадабалася, аднак яны лічаць крытыку заслужанай. Як кажа стваральнік, геймер хоча больш свабоды на ранніх этапах, бо пасябраваў з кампаньёнамі і хоча, каб у іх было больш глыбіні, яны маглі што сказаць па ходзе праходжання, і каб была магчымасць падвышаць іх узровень самастойна. Мы моцна недаацанілі, як шмат баёў чакаюць гульцы падчас сюжэтнага праходжання. Маральным і этычным момантам, якія маглі б быць значна цікавей, бракуе глыбіні, ну і баявыя дзеянні маюць патрэбу ў дапрацоўцы. Канец цытаты. Сярод першых будучых навін даданне вялікай колькасці боек у пачатку гульнявога працэсу, а таксама механіка, якая дазваляе збегчы з выпадковай сустрэчы з ворагамі на карце свету. Спроба ўхіліцца ад бітвы будзе залежаць ад сумарнага спрыту герояў і сапернікаў. Калі яна праваліцца, сутыкненне пачнецца з паменшанай удвая ініцыятывай. Акрамя таго, гульцы атрымаюць магчымасць самастойна падвышаць узровень досведу ўсіх ці асобных кампаньёнаў. Drop Beer Bytes таксама працуе над доўгатэрміновымі выпраўленнямі і спадзяецца выправіць самыя слабыя месцы Broken Roads. Гульня даступна ў Беларусі за $16,5, Польшча жа ажно 162 злотых. Imaginary Studios, якую узначальвае былы мастак Blizzard, анансавала ролевы шутер Astra Pulse Reincarnation. Ён атрымаў дэбютны трэйлер, у пашыранай версіі якога можна ўбачыць жудасных чалавекападобных істот і футурыстычны горад, абаронены гіганцкімі сценамі. Выгляд у Astra Pulse Reincarnation будзе выкананы ад трэцяй асобы, а падзеі разгорнуцца на зямлі будучыні, якая ахоплена вайной. Гульня павінна стаць часткай шырокага сусвету Astra Pulse, якая з'явіцца ў розных формах медыа. Яе гісторыя ахопіць мільярды гадоў, а ў цэнтры апавядання апынецца таямнічая касмічная энергія, якая патрапіла на нашу планету разам з метэарытам. Гэта энергія прывяла чалавецтва да катастрофы і змяніла аблічча цывілізацыі. У расколатым вайной свеце розныя новыя віды і народы ўцягнуліся ў барацьбу за выжыванне супраць звышнатуральных істот. У цэнтры Astra Pulse Reincarnation павінен аказацца юнак і яго верныя спадарожнікі, якія кінулі выклік трагічнаму лёсу. Гульня ствараецца на рухавіку Unreal Engine 5. Па меры прасоўвання распрацоўкі аўтары абяцаюць дзяліцца новымі матэрыяламі, а таксама плануюць выпусціць кароткаметражныя фільмы і коміксы. Тэрміны рэліза і платформы не называюцца. Продажы інды-хіта Buckshot Roulette аб гульні ў смяротную рулетку з нежыццю перавысілі 1 мільён копій. Распрацоўшчыкі ва ўсю моц працуюць над онлайн-рэжымам. Для дасягнення такой адзнакі трэйлеру спатрэбілася крыху менш за 4 месяцы. У канцы снежня 23-го яго выпусцілі на ПК, а рэліз у краме Valve адбыўся ў красавіку 24-го. Аўтары Buckshot Roulette падзякавалі прыхільнікам за аказаную падтрымку, а таксама паведамілі, што працягваюць займацца онлайн-рэжымам і іншымі паляпшэннямі гульні. Аўдыторыя вельмі цёпла прыняла інды-трылер у Steam, у яго больш за 12 тысяч водгукаў, 95% з якіх станоўчыя. У Беларусі даступна ўсяго за $1,5, Польшча 10 злотых.
Аб'яўляем непастаянную рубрыку «Трымай нашых». Беларускі распрацоўшчык HC Games амаль што ў аднаго чалавека стварае імерсіў сім-шутер Lonely Space, што пры бліжэйшым аглядзе адразу падказвае пра крыніцы натхнення System Shock. Вы прачынаецеся ад доўгай гібернацыі на касмічнай станцыі Касіапея. Астатняя частка экіпажа даўно знікла. Вы павінны знайсці ці выратаваць іх і разгадаць таямніцы месца, дзе знаходзіцеся. Хадзіце, страляйце і вырашайце розныя нескладаныя задачкі. Устым даступна дэмка гульні, дзе, канешне, пакуль не без хібаў, бо праект усё яшчэ знаходзіцца на стадыі распрацоўкі, але ж паглядзець на працу нашых і падтрымаць аўтара добрая справа. Беларуская мова тэкстаў, зразумела, прысутнічае, даты рэліза пакуль няма. Калі у вас ёсць свая гульня, над якой ідзе праца і што прасоўвае беларускі геймінг, шукайце Рудзі ў інтэрнэтах і пішыце ў асабістыя. Ну а мы будзем трымаць нашых. Дзякуй за ўвагу. Не забывайце націскаць лайки, падабайкі і пісаць каментарыі для падтрымкі кантэнту і аўтара. Падпісвайцеся на канал Відзік і праглядайце астатнія цікавыя відэаролікі, асноўнае шоу і тэхнавуку. Асаблівая падзяка спонсарам з Патрэона YouTube канала Рудзі. Ваша падтрымка неацэнная і праз яе вы атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі і да гульнявых навін на канале Відзік. Усім дзякуй і да новых сустрэч!